Прывітанне ўсім. Ну што ж, усе мы хочам быць шчаслівымі, так? І, канешне, стараемся пазбегнуць пакут. Але што, калі уся гэтая пагоня проста бег па кола? Сёння мы паспрабуем разабрацца, як гэты цыкл пакут і задавальнення насамрэч працуе, і як ён, можна сказаць таемна, кіруе нашым жыццём. Задумваліся калі-небудзь, чаму так? Вось радасць, яна як успышка. Раз і няма. А нейкая трывога, клопаты, яны нібы ўвесь час з намі, як надакучлівая музыка ў галаве. Гэтыя адчуванні, я думаю, знаёмыя шмат каму. Давайце ж паглядзім, у чым тут справа, абапіраючыся на ідэі з нашай крыніцы. У будызме ёсць такое паняцце юнхвэ. Звычайна мы думаем, што гэта пра перараджэнне, пра жыццё пасля смерці, але крыніца, якую мы разглядаем, прапануе паглядзець на гэта, зусім інакша. Не як на цыклы жыццёў, а як на наш штодзённы досвед. Уявіце сабе арэлі. З аднаго боку пакуты або го, з другога задавальнення або нак. І мы ўвесь час лётаем туды-сюды. Давайце ж прыглядзімся да гэтых арэляў бліжэй. Так, раздзел першы. Сіла пакуты. І тут, ведаеце, адразу такі парадокс. Як го ачышчае розум. Гучыць дзіўна, праўда ж? Пакуты і раптам ачышчэнне. Звычайна мы лічым пакуты чымсьці абсалютна дрэнным. Але, аказваецца, у іх ёсць свая суперсіла. Дык як жа гэтая штука го працуе? У яе ёсць некалькі цікавых асаблівасцяў. Па-першае, калі пакута заканчваецца, яна імгненна ператвараецца ў задавальненне. Памятаеце, якая смачная звычайная вада, калі моцна хочацца піць? Вось-вось. Па-другое, моцная пакута, як скажам, зубны боль, выцясне ўсе астатнія думкі. У галаве застаецца толькі адно, каб гэта спынілася. Розум нібы абнуляецца. І самае важнае, чым глыбэйшая была яма пакут, тым вышэйшым будзе ўзлёт радасці пасля вызвалення. І гэтую здольнасць пакут, скажем так, абнуляць розум, выкарыстоўваюць вельмі нават на практыцы. Крыніца дае проста жалезны прыклад – псіхалагічная апрацоўка новабранцаў у войску. Давайце паглядзім, як гэта адбываецца крок за крокам. Усё пачынаецца з простага дэпрывацыі. У новабранца забіраюць звыклыя дробязі, смачную ежу, цёплы ложак, доўгі сон. І вось ён, гэты стан штучна створанай пакуты. Стан го. І што ў яго ў галаве? Толькі адно – як бы паесці, як бы выспацца. Усе ранейшыя думкі, нейкія складаныя ідэі – усё гэта проста сціраецца. Розум ператвараецца ў пусты, чысты аркуш. І вось на гэты чысты аркуш вельмі лёгка запісаць новую праграму – вернасць, дысцыпліна, образ ворага. Гэта ж самая сапраўдная псіхалагічная перазагрузка. Вось як гэта фармулюе крыніца. Пакута перазагружае і змяняе розум. Гэта бадай ключавая думка. Гаорыя – гэта не проста непрыемна. Гэта магутны інструмент, які можа сцірці ўсё старое і падрыхтаваць нас да чагосьці зусім новага. Добра, раздзел другі. Парадокс задавальнення. З пакутамі, здаецца, усё зразумела. А што знак з задавальненнем? Здавалася б, вось яно, тое, да чаго мы ўсе так імкнемся. Але менавіта тут нас і чакае самая хітрая пастка. І вось галоўная загадка. Мы ж усе хочам задавалення, правда? Дык чаму ж яно ніколі не доўжыцца? Чаму, як толькі мы атрымліваем тое, пра што марылі, амаль адразу пачынаем хацець чагосьці яшчэ? Гэта ж бесканцая пагоня. А ўся справа, аказваецца, у самой прыродзе нак. Задавальненне, яно як той прыгожы матылёк. Пакуль ён ляціць, мы ім захапляемся. Але як толькі ён сел на далонь, і мы спрабуем яго схапіць, ён ператвараецца ў пыл. Вось так. Яго галоўная ўласцівасць быць мімалётным, і таму мы зноў бяжым лавіць наступнага. І ў крыніцы ёсць вельмі добрыя прыклады. Ось, скажам, бізнесмен марыў пра мільён. Зарабіў. Парадаваўся тыдзень. А далей што? А далей яму трэба ўжо 10 мільёнаў, каб зноў адчуць той кайф. Або вось знакамітасць, акцёр ці спявак. Атрымаў усе ўзнагароды, любоў публікі, здаецца вершына. Але не, яму гэтага мала. Ён ідзе ў палітыку, яму патрэбна новая арэна, новае прызнанне. Кожнае дасягненне, кожны некст проста нараджае дзесятак новых жаданняў. А гэта ўжо новая пакута. І вось тут мы падходзім да самай сутнасці, да галоўнага адрознення паміж гу і нок.
Глядзіце, пакута, гоу, яна як пражэктар, які свеціць в адну кропку. Яна канцэнтруе ўсе нашы думкі на вырашэнні адной адзінай праблемы. А задавальнення, нок, гэта як феерверк. Адзін выбух, і неба ўсыпана сотнямі новых агнечыках, сотнямі новых жаданняў. Вось як гэта працуе ў жыцці. Пакуль не было грошай, была адна праблема. Як толькі яны з'явіліся, адразу ж узнікае цэлы каскад новых «хачу». Трэба знайсці ідэальнага партнёра, потым пабудаваць дом, потым дамагчыся сацыяльнага поспеху і гэтак далей да бесканцосці. І гэтая павуціна новых жаданняў сама па сабе становіцца велязарнай пакутай. Вось так нек, задавальненне, непазбежна вяртае нас у стан гоу, кола замкнулася. Ну што, мы асуджаны вечна бегаць у гэтым коле як вавёрка? На шчасце, не. Выйсце ёсць. І яно, як не дзіўна, не ў тым, каб бегчы яшчэ хутчэй, а ў тым, как проста з гэтага кола сысці. Карыніца дае нам два ключы. Першы называецца хэталь. Гэта калі проста усведамленне. Глыбокае, спакойнае разуменне таго, што ў пакуты і задавальнення гэта проста два бакі аднаго медаля. Яны ўвесь час змяняюцца. А другі ключ – ёльбан або нірвана. Гэта ўжо не проста разуменне, а практыка. Уявіце сябе канатаходцам. Каб не ўпасці, нельга занадта хіліцца ні ў бок радасці, ні ў бок смутку. Трэба ўвесь час трымаць баланс. Не чапляцца ні за што. А цяпер увага! Лічба, якая, шчыра кажучы, мяне проста ўразіла. Паводле ацэнкі аўтара, чалавек старэйшы за 50 гадоў прыкладна 70% свайго часу праводзіць у стане пакуты ў стане гоу. 70%. Толькі удумайтеся ў гэтую лічбу. Вось паглядзіце, як гэта выглядае наглядна. Уявіце, што ўсё наша жыццё – гэта такі пірог. Дык вось, 70% гэтага пірага – гэта го, пакуты. Усяго толькі малюсенькі кавалачак, 10%. Гэта нак, задавальнення. Але ёсць і нешта трэцяе. Бачыце гэтыя 20%? Гэта пхён-он, стан спокаю, раўнавагі. І вось менавіта тут, у гэтым невялікім сектаре, і схаваны сапраўдны скарб. І тут мы разумеем, што ўся наша стратэгія жыцця па сутнасці памылковая. Мы спрабуем расцягнуць гэтыя нешчасныя 10% задавольнення, што проста немагчыма. А сапраўдная мэта – пашырыць зону спакою, вось гэтыя 20%. Не ганяцца за пікамі эйфарыі, а зрабіць больш шырокай і надзейнай спакойную сарадзіну паміж пакутамі і асалодай. Менавіта там і жыве сапраўдная гармонія. Таму, магчыма, у канцы варта задаць сабе зусім іншае пытанне. Не «чаго мне яшчэ не хапае для шчасця», а «адкуль прыходзіць мой уласны сапраўдны спакой». Бо як толькі мы разумеем, як працуе гэты механізм го і нак, мы перастаём быць яго мар'янеткамі і можам пачаць свядома будаваць сваё жыццё вакол гэтай ціхай, але такой надзейнай раўнавагі. Дзякую.